Злоўжыванне лукашэнкаўскага рэжыму працягваюць уяўляць незвычайную і надзвычайную пагрозу нацыянальнай бяспецы і вонкавай палітыцы Злучаных Штатаў. Прэзідэнт США Джо Байден працягнуў на год санкцыі супраць рэжыму, іх Вашынгтон увёў яшчэ ў 2006. Аб'ектыў у эфіры Віталь Бабін вітае, што яшчэ сёння ў нас. У Нямецчыне стартуе чэмпіянат Еўропы па футболе. У Беларусі будуць трансляцыі і не пірацкія. Я буду 100% болеть за сборную Грузии. Я 100% буду болеть за сборную Украины, потому что мне вельми хочется, каб у гэтых команд атрымалася. Прадаў на $1 мільярд Лукашенко таемна пастаўляў зброю Азербайджану падчас вайсковага канфлікту в Баку з Ереванам, піша выданне «Палітыкаў». Там была нават зброя, якая спецыяльна для Азербайджана стваралася, напрыклад, тыя ж самыя палонезы. Сціпла, ціха і пад наглядам сілавікоў у Беларусі праходзяць выпускныя вечары. Лімузін і ўсё такое раскошнае, гэта заўсёды атрыбут такой западнай ідэалогіі. Сапраўднае свята для заўзятараў. У Нямецчыне стартуе чэмпіянат Еўропы па футболе. 24 зборныя са старога свету цягам месяца будуць змагацца за перамогу ў турніры. Афіцыйна і легальна гульні ўбачаць футбольныя аматары ў Беларусі. Тэму працягне Руслан Ігнатовіч. Трэці раз у гісторыі чэмпіянат Еўропы па футболе прымае Нямецчына. Гаспадары турніру згуляюць у матчы адкрыцця на Мюнхенскай Альянс-арэне. Супернікамі немцаў стануцца футбалісты зборнай Шатландыі. Мы ведаем, што гэта вялікая гульня, і мы ведаем, на што мы здольныя, і што трэба зрабіць, каб прайсці кваліфікацыю. Гэта ўсё, над чым мы засяроджаныя. Маштабнасць дэбютнай гульні – гэта нешта накшталт другараднага шоу. І, спадзяюся, мы не занадта ў гэта залучымся. Наш дэвіз «Мы заўсёды павінны паважаць усіх і нікога не баяцца». Таму мы прыязджаем сюды з вялікай павагай да краіны, што прымае. Мы ведаем, што гэта добрая каманда, але, спадзяюся, у гэты вечар мы зможам паказаць, што мы таксама добрая каманда. Фармат першынства – 6 групаў па 4 каманды ў кожнай. Па 2 найлепшыя каманды кожнага з 6 квартэтаў выйдуць у 1/8 фіналу чэмпіянату Еўропы. Яшчэ 4 найлепшыя зборныя, якія занялі 3е месцы ў сваіх групах, таксама працягнуць барацьбу ў плэй-оф турніру. Па ўсіх раскладах найбольш шансаў на перамогу у зборнай Англіі, тому што яна ідзе першая ў букмекераў, яна вельмі класна мае генерацыю гульцоў, яны маюць досвед выступу на буйных чэмпіянатах, яны гулялі ў мінулым годзе, не ў мінулым, у мінулы раз у фінале чэмпіяната Еўропы. Паводле букмекераў у тройку фаварытаў таксама ўваходзяць Францыя з каэфіцыентам 5,0 і Нямецчына з каэфіцыентам 6,5. Упершыню ў гісторыі ў фінальнай частцы чэмпіянату Еўропы згуляюць Грузія і Сербія, а больш за ўсё перамог на гэтым турніры ў зборных Нямецчыны і Іспаніі. Яны выгульвалі залатыя медалі па 3 разы. У Сербіі, калі нават браць склад каманды, Сергей Мілінкавіч, Савіч, Душан Тадіч, Мікола Йовіч і многія іншыя гульцы. Гэта вельмі моцная каманда, якая не проста выйсці з групы, а здольная стварыць сапраўдную неспадзяванку, якая можа дайсці вельмі далёка ў гэтым турніры. Унікальныя склады ў зборных Албаніі і Даніі. Усе гульцы выступаюць у замежных чэмпіянатах. Паводле трансфермаркту самая ўзроставая каманда ў зборнай Шатландыі. Сярэдні век футбалістаў 28,2 года. Самы малады склад у Чэхіі 25,3. Я буду 100% болеть за сборную Грузии. Я 100% буду болеть за сборную Украины, потому что мне вельми хочется, каб у гэтых команд атрымалася. И вельмі хочацца, каб зборная Беларусі калісьці выйшла на топ-турнір і праявіла сябе вельмі добра на гэтым узроўні. За тыдзень да пачатку Еўра-2024 памежная служба Нямецчыны пачала правяраць дакументы ў тых, хто заязджае на тэрыторыю краіны з іншых дзяржаваў шэнгенскай зоны. Улады краіны тлумачаць увядзенне праверак імкненнем не дапусціць пранікнення агрэсіўных футбольных хуліганаў ці ісламістаў. Таксама распрацоўваюць
распрацавалі новую канцэпцыю працы паліцыі для гарантавання бяспекі заўзятараў на Еўра-2024. У час турніру федэральную паліцыю Нямецчыны будуць падтрымліваць 580 замежных паліцыянтаў з усіх краінаў удзельніц чэмпіянату Еўропы. Наяўнасць такога інфармацыйнага цэнтру сапраўды унікальная і усталюе новыя стандарты для іншых буйных спартовых імпрэзаў у Нямецчыне. Гэта ўплывае не толькі на спартовы абмен, але і на палітычныя аспекты бяспекі. УЕФА мае намер выручыць на чэмпіянаце Еўропы рэкордныя 2 мільярды 400 мільёнаў еўраў. Прызавы фонд Еўра-2024 не змяніўся ў параўнанні з ЧЕ 2020 і склаў 331 мільён еўраў. Усе ўдзельнікі першынства атрымаюць мінімум па 9 мільёнаў 250 тысячаў еўраў. Максімальная сума, якую можа атрымаць каманда-чэмпіён, калі выгуляе ўсе 3 матчы ў сваёй групе, складае крыху больш за 28 мільёнаў еўраў. Ни за кого болеть не буду, просто хочется получить удовольствие. Між тым, да апошняга моманту было няясна, ці здолеюць футбольныя аматары ў Беларусі легальна паглядзець Еўра-2024. Белтэлерадыёкампанія спадзявалася паказаць матчы нелегальна. Аднак УЕФА паабяцала накласці за пірацтва санкцыі на беларускія клубы, якія сёлета згуляюць у еўракубках, і БТ ад такой ініцыятывы адмовілася. А ўжо сёння іншы прапагандысцкі тэлеканал СТВ паведаміў, што стаў афіцыйным партнёрам УЕФА і разам з РТР Беларусь пакажа чэмпіянат Еўропы. Пазней гэтую інфармацыю пацвердзілі і ва УЕФА. Фінал чэмпіянату адбудзецца 14 ліпеня на алімпійскім стадыёне ў Берліне, які змяшчае амаль 75 тысячаў гледачоў. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. Святлана Ціхановская завяршыла свой ужо 6-й візіт у ЗША. За 3 дні ў Вашынгтоне дэмакратычная лідарка Беларусі правяла шэраг сустрэчаў з кіраўніцтвам краіны. Адно з галоўных пытанняў, якое Святлана Ціхановская уздымала падчас гэтых перамоў, вызвалення беларускіх палітвязняў. Я распавяла пра гуманітарны спіс, а таксама пра рэжым інкамунікада, што гэта асобны від катаванняў. І амерыканскія ўлады сказалі, што для іх гэта прыярытэт. Я прасіла таксама павялічыць падтрымку незалежных медыя, праваабаронцаў, рэпрэсаваных, а таксама беларускай культуры. На жаль, гэтай падтрымкі сёння не хапае. І ўрэшце рэшт я прасіла не дапусціць новай жалезнай заслоны паміж Беларуссю і свабодным светам, каб выдавалі візы, не закрывалі межы, дапамагалі беларусам легалізавацца, дзе б яны не апынуліся. На кожнай сустрэчы я казала: ізалюйце рэжым, а не беларусаў. Я спадзяюся, мяне пачулі. Я хацела б, каб Беларусь бачылі не толькі як пагрозу, але як партнёра, як магчымасць. Мы апынуліся ў складанай сітуацыі, і нам патрэбныя саюзнікі. І Злучаныя Штаты могуць сыграць важную ролю. Колькі каштуе саюзнік? Лукашэнкаўская цана $1 мільярд. Менавіта на такую суму рэжым перадаў зброю Азербайджану перад яго леташняй вайною з Арменіяй. Пры гэтым і Беларусь, і Арменія саюзнікі ў ваеннай арганізацыі АДКБ. Падрабязней Александр Дегтяров. Лукашенко пастаўляў Азербайджану ўзбраенне для вайны з Арменіяй. Выданне «Палітыкаў» апублікавала расследаванне, згодна з якім перадача зброі была перад вайной у Карабаху ў 2023. Журналісты называюць сярод паставак абсталяванне для артылерыі, сістэмы беспілотнікаў, супрацьдронавыя комплексы ды іншае. Там была нават зброя, якая спецыяльна для Азербайджана стваралася, напрыклад, тыя ж самыя палонезы. Гэта праект, які Азербайджанам фінансаваўся, і відавочна, што для іх гэта было вельмі важна, удары гэтым наносіліся. Плюс таксама сістэмы супрацьпаветранай абароны і боепрыпасы, которые прадаваліся, то бок таксама гэта ўсё ролю адыграла. Аб'ём гандлю зброі з 2018 да 2022 гадоў перавысіў $1 мільярд. Вайсковы наступ Азербайджану летась у верасні паклаў канец дэ-факта незалежнасці Нагорнага Карабаху і выклікаў масавы выхад 100 тысячаў яго жыхароў. Азербайджанская армия также довольно-таки широко использует именно шасси, колесное шасси белорусских автомобилей МАЗ. Эти данные, они не должны быть удивительны ни для армянской стороны, ни для
других стран мира, западных, например, СМИ, поскольку они являются частью открытых источников. І Беларусь і Арменія чальцы арганізацыі дамовы аб калектыўнай бяспецы АДКБ. Гэта ваенны альянс на чале з Масквою, створаны ў 2002 годзе. Тэарэтычна чальцы абавязаныя абараняць адзін аднаго ў выпадку нападу. Канцэпцыя ДКБ існуе толькі на паперы. Ніхто на гэта ўвогуле не звяртае ўвагі. Гэта саюз дыктатараў, які накіраваны дзеля таго, каб падтрымліваць гэтыя дыктатарскія рэжымы, аб'яднаныя вось у гэтай арганізацыі. Ну, то бок такая патройная гэтая ліга, да, тройственны саюз. Відавочна, Лукашенко не любіць Пашыняна як чалавека, які прыйшоў да ўлады ў выніку фактычна народных пратэстаў, народнай рэвалюцыі. Трэба лішні раз нагадваць, што в Азербайджане дастаткова аўтарытарная ўлада, якая перадалася ад бацькі да сына. І гэты прыклад явна можа падабацца Лукашенку. Сёння стала вядома, што сакратар Рады бяспекі Арменіі возьме ўдзел у саміце міру ў справе Украіны, што мае распачацца заўтра ў Швейцарыі. Раней Расія неаднаразова заклікала краіны свету адмовіцца ад удзелу ў канферэнцыі. Арменія ось уже, як я сказаў, пачала працэсы адасаблення ад прарасійскіх структураў і ўдзел у канферэнцыі Швейцарыі. Гэта чарговы крок на гэтым шляху. Шлях гэта будзе вельмі нелёгкі для Арменіі, але разам з тым я не лічу, што гэта зусім немагчыма. Напярэдадні Менск і Ерэван узаемна адклікалі сваіх амбасадараў для кансультацыяў. Сёння ж МЗС Арменіі скіравала Беларусі афіцыйную ноту пратэсту ў сувязі з умяшаннем ва ўнутраныя справы Рэспублікі Арменія. Александр Дегтяров, Белсат. Десяткі тысяч долараў за выбор падрадчыка. Такую ўзнагароду атрымаў былы намеснік міністра энергетыкі Михаил Михадзюк, які ўжо паўгода знаходзіцца пад следствам. Пра справу чыноўніка стала вядома падчас сённяшняй нарады Лукашэнкі. Шаг влево, шаг вправо, к стенке поставим. Згадаў Лукашенко і справу супраць першага намесніка кіраўніка беларускай чыгункі. Пра затрыманне Пятра Дулуба сілавікі паведамілі напярэдадні, аднак прозвішча не агучвалі. Паводле Лукашэнкі у чыноўніка канфіскавалі больш за 3 мільёны долараў. У прэс-службе Міністэрства ўнутраных спраў ўжо удакладнілі, што фігурант крымінальнай справы лабіяваў інтарэсы камерцыйных структураў, якія ажыццяўляюць дзейнасць у сферы грузаперавозаў. За гэта ў якасці падзякі ён сістэматычна атрымоўваў грашовыя сродкі. Чыноўнік цяпер пад арыштам і нібыта дае прызнанне. Таксама Лукашенко пацвердзіў пад следствам экс-намеснік старшыні верасейскага аблвыканкаму Валянцін Зайчук. Інфармацыя пра ягонае затрыманне за хабарніцтва з'явілася яшчэ ў лютым. Расія мусіць выплаціць Украіне 486 мільярдаў долараў. Гэтак прадстаўнікі Вялікай сямёркі ацанілі шкоду, якую Масква нанесла суседзям пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання. Да таго ж на саміце краінаў Вялікай сямёркі ў Італіі дамовіліся аб вылучэнні ўкраіне дапамогі памерам 50 мільярдаў долараў. Падрабязней пра гэтыя, а таксама іншыя падзеі вакол вайны ва ўкраіне ў нашым матэрыяле. Разбурэнне пад'езду жылога дома ў расійскім Шыбекіне непадалёк ад мяжы з Украінаю. Пад заваламі ёсць людзі, а што сталася прычынаю выбуху, невядома. Смотри, чтоб крыша не Уначы там жа ў Шыбекіне ўзарваліся боепрыпасы да цяжкай агнямётнай сістэмы «Сонцапёк». Загінулі прынамсі 3 расійскіх вайскоўцаў. Расія ж уначы і раніцаю масава абстраляла Украіну. За ноч паветраная трывога гучала двойчы. Украінскім паветраным сілам удалося збіць 7 з 14 ракетаў і ўсе 17 дронаў. Між тым, Украіна і ЗША падпісалі двухбаковую дамову аб бяспецы, скіраваную на падвышэнне абарончага патэнцыялу Кіева. Гэта адбылося падчас саміту краінаў Вялікай сямёркі. Мы подписали самую моцную дамову паміж Украінай і ЗША з часу нашай незалежнасці. І гэта дамова аб бяспецы. І такім чынам аб абароне чалавека. Гэта пагадненне аб супрацы. І такім чынам аб тым, як нашыя краіны стануць мацнейшымі. Гэта пагадненне аб захадах для забеспячэння устойлівага міру. І таму гэта прынясе карысць усяму свету. А вось пытанне прыняцця Украіны ў НАТО выглядае пакуль адкладзенае, прынамсі да сканчэння вайны з Расіяй. Основная функция этого соглашения — быть временным подспорьем до момента, когда Украина присоединится к альянсу.
Соединенные Штаты берут на себя определенные обязательства на протяжении следующих 10 лет выполнять свои обязательства как союзника в плане предоставления Украине военно-технической помощи. Яшчэ адно рашэнне прынялі на саміце вялікай сямёркі вылучэнне ўкраіне 50 мільярдаў долараў. Гэта грошы з даходаў ад расійскіх актываў, якія цяпер замарожаныя ў Еўропе. Гэта моцны сігнал, які мы пасылаем Украіне, што мы будзем падтрымліваць Украіну ў яе барацьбе за свабоду столькі, колькі гэта спатрэбіцца. Гэта таксама моцны сігнал Пуціну, што Пуцін не можа перамагчы нас. Не еўрапейскія падаткаплатнікі плацяць за шкоду, якую Пуцін наносіць гэтай агрэсіўнай вайной, а Пуцін. Злучаныя Штаты, група сямі і краіны па ўсім свеце паслядоўна адказваюць на пытанне, кажучы: так, мы будзем. Мы скажам гэта зноў так, і зноў, і зноў, і зноў. Мы будзем стаяць на баку Украіны. Між тым Пуцін назваў свае ўмовы спынення вайны. Гэтак Украіна мусіць адмовіцца ад намеру ўступіць у НАТО, а таксама адвесці свае войскі з тэрыторыю Данецкай, Запорожскай, Луганскай і Херсонскай вобласцяў. Ён не ўзгадвае пра Крым. Крым у расійскім разуменні ёсць расійскім. І гэта вельмі паказальны факт. Пуцін паказвае, што, маўляў, давайце, аддавайце мне ўсё. А я падумаю, ці будзеце вы жыць надалей. Гэтага не будзе. Я ў гэтым перакананы, і я хацеў бы, каб рэакцыя Захаду была адпаведнаю. Була відповідною. Ужо ў суботу ў Швейцарыі распачнецца саміт міру. Колькасць яго ўдзельнікаў і ўзровень прадстаўніцтва дасюль невядомыя, але Расіі там дакладна не будзе. Ян Федарович, Белсат. У краінах Балты ўзгадваць ахвяраў камуністычных рэпрэсіяў, прынамсі Літва ў гэты дзень адзначае дзень смутку і надзеі. У 1941 годзе, 14 чэрвеня, савецкія акупанты арыштавалі і дэпартавалі з гэтай краіны дзесяткі тысяч асобаў у Сібір і на крайнюю поўнач. Шмат для каго з іх гэта быў шлях у адзін канец. Памяць ахвяраў рэпрэсій у Вільні ўшанавалі хвілінаю маўчання. У поўдзень на плошчы незалежнасці літоўскай сталіцы каля Сейму узнялі нацыянальныя сцягі. Пасля чаго ўдзельнікі памятных урачыстасцяў прайшлі ў бок музею акупацыі і барацьбы за свабоду. А каля помнікаў палітычным вязням і ссыльным зладзілі гістарычную акцыю памяці не выслаць, падчас якой зачыталі імёны ахвяраў рэпрэсіяў савецкага часу. З аднаго боку, гэта дзень пачатку масавых дэпартацыяў у Сібір, але з другога гэта дзень надзеі. Сёння, калі мы бачым падобны рэжым, падобны менталітэт, падобную бесчалавечнасць, яны катуюць украінцаў, намагаючыся сцерці іх як асобную нацыю з нашага свету. Падобныя савецкія ўлады намагаліся зрабіць з літоўцамі, латышамі і эстонцамі. Таму мы мусім замацаваць нашу гатовасць падтрымліваць Украіну. Пострадали не только литовцы, пострадали и многие другие нации, те, которые были либо оккупированы, либо подвержены сталинскому режиму. И белорусы тоже страдали, так же, как и украинцы. Об этих вещах надо рассказать людям, которые этого не видели. Это людям из Западной Европы, потому что они никак не могут понять, еще имеют какие-то оптимистические взгляды на Россию и думают, что там что-то там хорошее может быть. Они просто не знают этого, и поэтому, когда мы выезжаем там, в Бельгию, во Францию и рассказываем про эти вещи, люди очень сильно это принимают. Мінулі іспыты, наперадзе прыёмная кампанія, але пра клопаты на адзін вечар можна забыцца. У краіне сёння праходзяць выпускныя вечары. Без лімузінаў і рэстаранаў, затое з ідэалагізацыяй ды моцным кантролем, як у школах, гэтак і ў грамадскіх месцах. Пра тое, як 11-класнікі сёлета развітваюцца са школай, наш наступны сюжэт. В школах и на прилегающих территориях будут дежурить сотрудники милиции. В учебных заведениях усилит пропускной режим. Свята развітання са школаю сёлета праходзіць пад узмоцненым кантролем. Выпускныя вечары ладзяцца сёння па ўсёй краіне. Мінулымі гадамі дзяржава ўмешвалася ў святочныя імпрэзы хіба што абмежаваннем на продаж алкаголю. У тыя часы ніхто не задаваў ніякую там моду на рознага кшталту пафос, там на лімузіны і все такое, тому што конец 90-х, і таму все было по-простому. Гэта быў актавы зал дома афіцэраў каля школы. І
потым пайшлі сустракаць світанак, і в прынцыпе все было адносна вольна. Сёлета ў канцы красавіка падчас паездкі на Магілёўшчыну Лукашенко раскрытыкаваў і лімузіны на выпускных, і арганізацыю свята ў рэстаранах. Возьмите это жестоко на контроль. Это должен быть праздник, куда идут девушка, парень, за руки взявшись, компанией, коллективом, попляшут, потанцуют и встретят рассвет. Адмысловым загадам Міністэрства адукацыі забараніла не толькі праводзіць выпускныя па-за школай, але і запрашаць для арганізацыі артыстаў ці дыджэяў. Лімузін і ўсё такое раскошнае, гэта заўсёды атрыбут такой западнай ідэалогіі, менавіта такога западнага менавіта вайбу, можа, такой роскашы, якая недасяжная нават зараз простым людзям у Беларусі, якая ўспрымаецца ўрадамі як такі не надта нужны для грамадства атрыбут. Менскія ўлады нават распісалі маршруты, па якіх маюць пайсці школьнікі, каб сустрэць світанак. Раней паведамлялася, што адміністрацыі школаў кантралююць, пад якую музыку будуць танчыць выпускнікі. У сцэнарах жа выпускных вечароў маюць з'явіцца тэмы гэтак званага года якасці і 80-годдзя вызвалення Беларусі. Выпускнікоў абмежаванні не задаволяць, мяркуе актывістка моладзевага блоку Ліза Пракопчык. На выпускным вечары з гэтымі абмежаваннямі па тым, як ім спраўляць выпускны, што ім устаўляць у праграму сваіх выпускных, каго запрашаць, а каго не запрашаць. Людзі неяк сутыкаюцца з дзяржавай і разумеюць ейную сутнасць. Я думаю, што тут добрая адміністрацыя Лукашэнкі спрацавала на тое, каб у нас з'явілася шмат новых моладзевых актывістаў і актывістаў. Атэстаты аб агульнай сярэдняй адукацыі сёння ў Беларусі атрымалі больш за 55 000 выпускнікоў. Месяц яны маюць на тое, каб падаць дакументы ў вышэйшыя навучальныя установы краіны. Ірына Дарафейчук, Белсат. І скончым выданне на мажорнай ноце добрай навіною са Жлобіна, дзе днямі 76-гадовая тиктокерша пабралася шлюбам са сваім 87-гадовым падпісантам. Да віншавання ў вялікай сям'і, дзе ёсць нават праўнукі, далучаемся і мы.